Прывітанне, сябры. У чым, на вашу думку, галоўная інтрыга прэзідэнцкіх выбараў Беларусі? Маеце рацыю, ніякай інтрыгі няма. Але галоўнае пытанне ў наступным. Ці будзе гэты тэрмін апошнім для Александра Лукашэнкі? З вами Віталь Цыганкоў, вядоўца сённяшняй праграмы «Студыя Белсат». І пра гэта мы пагаворым з экспертамі ў нашым эфіры. І вось некаторыя галоўныя тэмы нашай праграмы. Лукашенка хоча спадабацца Трампу і вызваліць палітзняволеных тым ці іншым чынам звязаных з США. Магчыма, што гэта проста звычайны прапагандысцкі праект. Магчыма, што тут нешта большае. Магчыма, яны імкнуцца звярнуць увагу амерыканскага боку на супрацоўнікаў Радыё Свабоды, якія знаходзяцца ў Беларусі за кратамі, і на амерыканскага грамадзяніна Зянковіча. Тут амерыканскае грамадзянства ягонае ў гэтым кантэксце вельмі важнае. Таксама мы працягваем серыю матэрыялаў Белсата, прысвечаных таямніцам грантавага падтрымання апазіцыі. Ці становяцца замежныя грошы яшчэ адной кропкай раздору ў дэмакратычных силах? У меня большие сомнения, что мир в демократических силах, особенно в демократических, условно-демократических органах, которые занимаются дележкой денег, возможен. Пашпарт новай Беларусі. Поспех альбо правал. Ці шмат беларусаў пажадаюць атрымаць гэты дакумент, альбо рызыкі занадта высокія. Акрамя пэўных дэкларацыяў, да гэтага не гатовы ні прэм'ер Туск, ні міністр Сікорскі, як яны не гатовыя да прызнання Святланы Ціханаўскай фармальна прэзідэнткаю. У Менску ўсё яшчэ працуе наша дыпламатычная пляцоўка, а тут працуе беларускае прадстаўніцтва. Што ж, Лукашенка паступова вызваляе палітычных вязняў. У пятніцу 28 асобаў выйшлі на волю праз амністыю. Сілавікі паабяцалі не зводзіць вачэй з гэтых людзей. Такая яна свабода па-беларуску. І падобная свабода слова за кратамі. Прапагандысты аднаго за другім дэманструюць палітвязняў, так ці іначай звязаных з США, інтэрв'ю з якімі запісваюць у няволі. Апошняя серія з цыклу «Маналог палітвязня Юрася Зянковіча» у цывільнай вопратцы і без журналістаў кадры, знятыя не ў СІЗА, а ў сталічным гатэлі сімвалічнай назвай «Еўропа». Ці Зінковіч таксама на волі? Што Лукашенка атрымае ўзамен? Юлія Цельпук працягне. На кадрах будынак падобны да следчага ізалятару КДБ ў Менску. Агульнанацыянальнае тэлебачанне расставіла святло і камеры. У кадры Ігар Лосік, Андрэй Кузнечык, Ігар Карней. Аднаго за другім зняволеных журналістаў Радыё Свабода прыводзяць на допыт да прапагандыста Александра Козела, які выконвае дзяржаўную замову. Фейки про ковид, манипуляции, откровенное вранье о ходе президентских выборов не брезговали ничем. Заданне ачарніць апазіцыю і пераканаць гледачоў, што палітычным вязням быццам не пішуць і не чакаюць іх на волі. То есть, получается, Игорь Лосик – это списанная единица? Серыю незаконных інтэрв'ю з вязнямі здзекліва назвалі «Свабода слова». Зразумела, што яны самі прымаюць рашэнне, скажем, даць інтэрв'ю, хоць зараз это так гучыць. Бачыце, прагучала, напрыклад, адным з апошніх інтэрв'ю, што так вязень вырашыў выкарыстаць сваё права на свабоду слова. Да? І пры гэтым ён выкарыстоўвае гэта свабоду слова, знаходзячыся за кратамі. Калі фактычна шмат хто знаходзіцца ў рэжыме інкамунікада, да, тут раптам на відэакамеру чалавек размаўляе з прадстаўніком пра рэжымных сродкаў масавай інфармацыі. Белсат не цытуе заяваў закладнікаў рэжыму. Шукаем прычыны, з якіх менавіта цяпер лукашэнкаўцы пачалі паказваць знаных палітычных вязняў і прадстаўнікоў канкрэтнага амерыканскага выдання «Радыё Свабода». Магчыма, што гэта проста звычайны прапагандысцкі праект. Магчыма, што тут нешта большае. Магчыма, яны імкнуцца звярнуць увагу амерыканскага боку на супрацоўнікаў Радыё Свабоды, якія знаходзяцца ў Беларусі за кратамі, і на амерыканскага грамадзяніна Зянковіча. Тут амерыканскае грамадзянства ягонае ў гэтым кантэксце вельмі важнае. Магчыма, гэта такое чарговае запрашэнне ад Лукашэнкі. Вось глядзіце, яны ў нас ёсць, я іх паказаў, цяпер чакаю ад вас цікавых прапановаў. Адметна, што інтэрв'ю выходзяць таксама ў тытраванай па-англійску версіі, што скіравана на замежнага гледача. Юрыста Юрыя Зянковіча, грамадзяніна Беларусі і ЗША, паказваюць ізноў. 3 месяцы таму яго, моцна схуднелага, дапытвалі за кратамі.
Цяпер жа ўжо ў цывільным адзенні і нетурэмным інтэр'еры асуджаны за змову з мэтаю захапіць уладу падпісаны як палітолаг амерыканскі адвакат. Ці значыць гэта, што ён на волі, не прагучала. Паводле ацэнак галоўнага беларускага чэкіста Івана Церцеля, менавіта ЗША стаяць за арганізацыяй беларускіх пратэстаў. Магчыма, таму Лукашенка спрабуе прадаць палітвязняў, уласна, Беламу дому. Яны лічаць, што ёсць Злучаныя Штаты Амерыкі, ёсць, умоўна кажучы, Вашынгтонскі цэнтральны камітэт і ёсць еўрапейскія, там, берлінскія, парыжскія абкомы. І таму яны спрабуюць, перш за ўсё, граць са Злучанымі Штатамі, спадзяючыся, што Злучаныя Штаты далей змусіць Еўропу, адпаведна, ісці таксама на саступкі. ЗША паказалі, што могуць ісці на саступкі. Пакідаючы пасаду прэзідэнта, Джо Байден выкрасліў Кубу са спісу дзяржаваў спонсараў тэрарызму. Узамен на волю маюць выйсці 553 палітычныя вязні, некалькі дзясяткаў асобаў ужо на волі. Калі Дональд Трамп, прыхільнік санкцыяў супраць Кубы, не адменяць рашэнне папярэдніка, то з выспы здымуць шэраг эканамічных абмежаванняў. Мая асабістая пазіцыя, што нельга ні ў якім разе з тэрарыстамі весці перамовы і ў тэрарыстаў выкупаць. Хаця мы бачым, што і ў той же самай Палестыне, ў сектары Газа, ў Ізраілі адбываліся, зусім нядаўна адбыліся, на жаль, вельмі падобныя рэчы, якія спрыяюць толькі таму, каб тэрарысты далей умацоўваліся. Лукашэнкаўскі рэжым вызваляе палітычных вязняў і адначасна набірае новых. Перад выбарамі пад арышт трапілі прынамсі 200 асобаў. Не выглядае як гатовасць да дыялогу. Другая перашкода ў гандлі палітычнымі вязнямі – структура санкцыяў. Толькі меншую частку абмежаванняў увялі за разнастайныя парушэнні правоў чалавека. Частку за акт паветранага пірацтва ў 2021, калі ў Менску падманам пасадзілі самалёт Ryanair з апазіцыянерамі на борце. Асноўныя ж эканамічныя санкцыі, напрыклад, для Беларуськалію і Нафтану, увялі за падтрыманне Лукашэнкам пуцінскай вайны ва ўкраіне. А нашыя еўрапейскія межы напаўзакрытыя праз гібридную атаку Менску, што скіраваў дзясяткі тысяч мігрантаў да суседзяў. Захад чакае, што Беларусь адмовіцца ад падтрымкі Расіі в этой вайне, адмовіцца ад падтрымкі военно-прамысловага комплексу Расіі, падтрымкі ваеннай, бо, скажем, размяшчэнне на тэрыторыі Беларусі ядзернай зброі. Залежны ад Крамля, лукашэнкаўскі рэжым сёння на гэтае не пойдзе. Але ў пытанні палітычных вязняў мае поўную свабоду. Страх перад нават нешматлюднымі пратэстамі змусіў рэжым да прэвентыўных затрыманняў перад так званымі прэзідэнцкімі выбарамі. Калі б не гэта, то паступовая палітычная амністыя была выразным сігналам жадання распачаць дыялог з Захадам і паставіць на паўзу, прынамсі, частку санкцыяў. У любым выпадку такі дыялог немагчымы без пасярэднікаў. У выпадку угоды Кубы і ЗША медыятарам выступаў Ватыкан. Юлія Цельпук, Белсат. Грантавыя сродкі для падтрымання беларускага дэмакратычнага руха становяцца падмуркам не толькі для развіцця, але і для канфліктаў. Мінулым разам нашы журналісты даведаліся, з 2020 году замежныя фонды вылучылі дэмакратычным сілам як мінімум 317 мільёнаў даляраў. Частка пайшла на развіццё рэлакаванага бізнеса. Як беларускі прыватны сектар спрабуе атрымаць фінансаванне ад еўрапейскіх партнёраў і ці адпавядаюць запытаныя сродкі рэальным патрэбам? Пра гэта Кацярына Гардзеева. Супярэчнасці вакол размеркавання грантавых сродкаў выклікаюць гарачыя дыскусіі сярод прадстаўнікоў дэмакратычнага руху. І чым большыя сумы стаяць на коне, тым гучнейшае рознагалоссі. Штарміць і беларускі бізнес-сектар. Каб ліквідаваць канкурэнтаў на грантавым полі, некаторыя прыватныя арганізацыі, здаецца, гатовыя забыцца на падмуркі этыкі. Папярэднім разам мы даведаліся, як працуе механізм выдзялення грантавых сродкаў і хто размяркоўвае грошы сярод арганізацыяў. Схема нібыта простая. Заходнія палітыкі запытваюць у дэмакратычных сілаў ацэну патрэбаў беларускага грамадскага сектару. Тыя звяртаюцца да прадстаўнікоў галінаў, якія запытваюць пра фінансаванне. Прадстаўнікі арганізацыяў называюць канкрэтныя сумы, неабходныя для развіцця. Паводле гэтых звестак фарміруецца ніц-эсэсмент. Лічы бюджэт незалежнай Беларусі ў эміграцыі. Донары
разглядаюць дакументы, прымаюць пастанову, якія сродкі выдаткаваць кожны з галінаў. Мы атрымалі доступ да ацэны патрэбаў на 2024-2026 гады, што беларускія дэмакратычныя сілы прэзентавалі ў Брусэлі. Сярод галінаў, што запытваюць падтрыманне, заўважаем бізнес і здзіўляемся суме. Больш просяць толькі на развіццё медыяў. Мне лічба, вось ведаеце, у некалькі мільёнаў долараў на год падаецца вельмі завышаная, таму што тыя праграмы, якія маглі б ажыццяўляцца, так, яны каштуюць значна менш. Гэтак, паводле Needs Assessment, на гэтыя 3 гады беларускаму бізнес-сектару патрэбныя 49,5 мільёна ці 16,5 мільёнаў еўраў на год. Прынамсі, 30 мільёнаў ад гэтай сумы накіруюць на стварэнне стабілізацыйнага фонду. Гэтыя сродкі былі бы гарантам для еўрапейскіх банкаў, што праз санкцыі ці іншыя чыннікі могуць не жадаць крэдытаваць беларускіх бізнесоўцаў. Любы інвестыцыйны ці гарантыйны фонд выглядзе 3 мільёнаў ці 30 мільёнаў, гэта неістотна. Гэта ў нашай сённяшняй сітуацыі гэта шлях да распілаў і да карупцыі. На жаль, трэба змагацца не за тое, каб беларусам далі грошай, а каб да беларусаў ставіліся так сама, як да палякаў, не ведаю, літоўцаў у Літве ці немцаў у Германіі. А што да астатніх 19,5 мільёна еўраў? Паводле дакументу яны пойдуць на развіццё прадпрымальніцкага мыслення, адукацыйныя праграмы, што, цытата, маюць натхніць беларусаў на стварэнне бізнесу, барацьбу з дыскрымінацыяй бізнесоўцаў, узмацненне ідэнтычнасці рэлакаванага бізнесу. Канкрэтныя захады ў рэалізацыі гэтых мэтаў дакумент не называе. Такія, здавалася б, цьмяныя фармулёўкі прайшлі чытанне прадстаўнікамі дымсілаў, ды дабраліся да брусельскіх чыноўнікаў. Як так выйшла, тлумачыць адмысловіч, што распрацоўваў падобны дакумент толькі ў частцы патрэбаў беларускіх медыяў. Может быть, тому, что в офисе Светланы Тихановской нема людей с бізнес-досвідом, но тут кожны, хто побачыць на гэта, зразумее, што гэта ўсё неяк мутна выглядае. Асобы з бізнес-досведам у офісе Святланы Георгіевны ёсць. Гэта гаспадар Алеся Ліхновіч, які мае пасаду дарацы абранай прэзідэнткі ў справе эканамічных рэформаў, на запрашэнне паразмаўляць пра размеркаванне грантавых сродкаў не адказаў. Гэтак жа, як і сузаснавальніца стартап-хабу і магуру Тацяна Марыніч, што прэзентавала патрэбы бізнесу ў Брусэлі. Іншыя ўдзельнікі распрацоўвання Needs Assessment тлумачаць недахоп інфармацыі бяспекаю. Часам ёсць сумневы у Еўрапейскага Саюзу і іншых актараў, ці варта частку гэтай інфармацыі агучваць публічна. Мне хацелася, каб ёй было больш, але ў нашых умовах тут узнікае шмат перасцярогаў з пункту гледжання бяспекі, колькі гэта інфармацыя можа быць адкрыта. Крытыкі размеркавання еўрапейскага падтрымання стаяць на выгаднай і, здавалася б, шляхетнай пазіцыі. Бо якое падтрыманне бізнесу? Прадпрымальніцтва на гэтым жа і палягае, на тым, каб зарабляць грошы. І гэта ў час, калі тысячы беларусаў патрабуюць дапамогі. Палітвязні ды іхнія блізкія, добраахвотнікі ва ўкраіне. Дамо слова тым, хто падобную дапамогу атрымлівае. Гэтак асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжою, АББА, Еўракамісія вылучыла 1 мільён еўраў. Колькасць нулёў у грантавай суме і самая дзейнасць арганізацыі спрычыніліся да эмацыйнага абмеркавання ў беларускім бізнес-кам'юніці. Шэраг актараў беларускім у тых ліку напісалі афіцыйны ліст, які потым распаўсюдзіўся паўсюль, дзе там было факты дыскрэдытацыі дакладныя. Напрыклад, што я і мой калега з'яўляюцца мафіяй і нешта ў тым родзе. На атрыманыя ад еўразвязу сродкі АББА ладзіць канферэнцыя, аказвае ментарскую дапамогу бізнесоўцам і раздае мікрагранты малому бізнесу па 5000 еўраў. Сёння гэтай сумы праз асацыяцыю атрымалі 13 дробных беларускіх ініцыятываў. Яшчэ 5 прэміяў скіруюць цягам найбліжэйшых месяцаў. Так, з мільёнаў мы дайшлі да тысячаў. 5000 – это едва ли месяц существования какой-то, может быть, крошечной организации из 2 человек. Падчас рыхтавання сюжэту ў нашу рэдакцыю перадалі шэраг дакументаў, што нібыта выкрываюць даўні канфлікт паміж бізнес-анёламі, арганізацыяй, што ўзначальвае Кірыл Валошын, і АББА, якой кіруюць Марына Гіран і Яўген Буры. Крыніца пераконвае, справа палягае акурат у размеркаванні грантавай дапамогі. Каб атрымаць сродкі, абодва бакі нібыта ідуць на крадзеж праектаў і спробы знішчыць рэпутацыю адзін аднаго.
Да прыкладу, ліст, копію якога мы атрымалі ад крыніцы, што пажадала застацца ананімную. Адрасат – чыноўнік з Еўракамісіі. Аўтар – Андрэй Ягораў. У копіі – Кірыл Валошын. Яны прапануюць грантадаўцам праект у верыфікацыі, ці, як яшчэ называюць гэты працэс, акрэдытацыі беларускага бізнесу за мяжою. Падобнай справою той час ужо займалася АБА пры падтрыманні амерыканскіх донараў. Да, такая ситуация была, яна, ну, и с одной стороны так дзіўна выглядала, что тыя людзі, якія гэты ліст накіроўвалі, яны, с одной стороны, то бок выступалі супраць акрэдытацыі, а разам з тым яны гэты ліст накіроўвалі ў Еўракамісію і прапаноўвалі, па сутнасці, такую ж самую сістэму. На меркаванне Гіран падабенства праектаў не выпадковае. Кірыл Валошын нібыта скарыстаўся службовым становішчам, каб даведацца падрабязнасці працы АБА ў справе акрэдытацыі. Кірыл Валошын пэўны час працаваў у арганізацыі, якая называецца Pixera. Гэта імплементар донара USAID. І ён пэўны час, цягам амаль году, даты мне патрэбна паглядзець, я цяпер не успомню, быў менавіта нашым такім куратарам. Звяртаемся да самога Кірыла Валошына. Прызнае, у Pixera сапраўды працаваў, але... Одна из проблем, связанных с АБой, то, что они аффилированы с офисом Тихановской. Вот. И, мягко говоря, не всех это устраивало. Кроме того, представители АБы являются, в общем, бывшими сотрудниками государственных органов. Как менеджер я, в общем, попытался содействовать человеку, который точно так же на конкурентной, напомню вам, основе, да, нет же никакого, и не было, насколько я знаю, закона о том, что АБА монопольно имеет право верифицировать кого-то. Да Валошына былі і іншыя пытанні, звязаныя з ягоную ранейшую працу ў Pixera. Сышоўшы адтуль, ён узначаліў арганізацыю бізнес-анёла і атрымаў грант ад былого працадаўцы. Калегі з беларускага бізнес-кола задаюцца пытаннем: а ці не карупцыя гэта? Какие там мелкие умишки додумались до этой ерунды. Ну, может, я через постель еще это получил. С момента моего увольнения ЮСАИ, это, наверное, май, не помню чего, 23-го, наверное, года, вот, до получения денег прошло, наверное, 1,5 или больше. Деньги мы получили в декабре 24-го года. Вот. Более того, в декабре 23 года нашу первую заявку по Angels Band развернули и сказали, что она недостаточно хорошо написана. Валошын упэўнены, інфармацыя адмыслова падаецца ў непраглядным свеце, каб нанесці ўрон рэпутацыі бізнес-анёлаў. З гэтага, маўляў, АБА можа займець фінансавую карысць. Зачем люди врут? Ну, какие-то цели они преследуют. Чем у тебя, так сказать, карма светлее, тем, наверное, шансы быть причастным к распределению этих денег выше. Валошын працягвае, каб застацца адзінымі гульцамі на грантавым полі, прадстаўнікі асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжою нібыта намагаліся сарваць канферэнцыю Белтех Глобал, праект іншай беларускай бізнес-суполкі. І нават рабіла пад гэтую справу адмысловую рассылку. Я эти письма видел, что представители АБА и некоторые спикеры подходили и рассказывали об этом, в том числе, даже о тех, о которых я не знал, что АБА, наоборот, собственно, писала спикерам и говорила условно: не участвуйте, вот, это плохие люди, плохая конференция, у нас на следующий день потенциально такая же. Сузаснавальніца АБА з папрокам не пагаджаецца. Я нават не ведала пра гэту канферэнцыю, і ніякага кантакта з яе удзельнікамі да гэтай канферэнцыі у мяне не было. Калі пад дыскрэдытацыяй маюцца на ўвазе нейкія прыватныя размовы, то ў нас на сённяшні момант больш 120 мембараў асацыяцыі. Ашчадзім гледачу яшчэ з дзесятак падобных узаемных папрокаў. Можа, справа ў недастатковым фінансаванні? Урэшце, гэта 50 мільёнаў еўра толькі на першы погляд гучаць моцна. Памятайма, што добрую частку з'ядуць падаткі, еўрапейскія бюракраты, а рэшты мае хапіць на 3 гады на ўсіх. У меня большие сомнения, что мир в демократических силах, особенно в демократических
условно-демократических органах, которые занимаются дележкой денег, возможен. На шчасце, самі прадстаўнікі донараў больш аптымістычныя. Гэтак супрацоўнік нямецкага фонду імя Фрыдрыха Эберта, што падтрымлівае беларускія праекты ў розных галінах, упэўнены. Канкурэнцыя справа нармальная. Галоўнае не спыняць працу. У нашай працы заўсёды цяжка ацаніць эфектыўнасць праектаў. Гэта нармальна, мы да гэтага прызвычаіліся. У цяперашніх умовах відавочна трэба разумець, што вы робіце толькі маленькія крокі. Таксама трэба разумець, што спатрэбіцца доўгае цярпенне. Збоку гэтыя крокі выглядаюць настолькі малымі, нібы беларускай супольнасцю ў міграцыі топчацца на месцы. А калі ўжо глядзець з Беларусі, цяжка зразумець, дзеля чаго ўвесь гэты рух. І сваркі за грошы, якія на сітуацыю ўнутр краіны, лічы, ніяк не ўплываюць. Кацярына Гардзеева, Белсат. А зараз аўтарская рубрыка «Та было раз, чыстая дошка». У ёй паспрабую глянуць нібыта з чыстага ліста на нейкую тэму, праблему і выказаць сваё аналітычнае альбо публіцыстычнае стаўленне да яе. Падчас гэтай выбарчай кампаніі ад некаторых аналітыкаў мы пачулі старыя знаёмыя песні. Маўляў, Расія хоча зладзіць Лукашэнку правакацыі, дэстабілізацыю і да таго падобнае. Каб аслабіць ягоныя пазіцыі, а можа і ввогуле замяніць на больш згаворлівага, напрыклад, прарасійскага сілавіка. Калі сочыш і аналізуеш палітыку даволі доўгі час, то некаторыя сюжэты, якія паўтараюцца з незайздроснай перыядычнасцю, выклікаюць ужо толькі іронію і раздражнення. Колькі жывём, столькі і чуем фантазіі на тэму «Масква шукае Лукашэнку замену». Асабліва настойліва гэта гучала ў 2020 годзе, калі не толькі некаторыя эксперты, аднак і прадстаўнікі нашай дэмакратычнай апазіцыі чамусьці спадзяваліся, што Крэмль дапаможа нарэшце пазбавіцца ад Лукашэнкі. З чаго раптам? Лукашенко аб'явіў, што Беларусь вступае ў еўразвяз, паабяцаў адмяніць дзяржаўны статус расійскай мовы, якая пануе ва ўсіх сферах жыцця. Можа, стаў прыхільнікам дэмакратыі і заявіў пра жаданне правесці свабодныя выбары? Нібыта не. Все гэтыя гады Лукашенко паслядоўна праводзіў і ажыццяўляў расійскія стратэгічныя інтарэсы на тэрыторыі Беларусі. Я лічу, што Расія можа сапраўды сыпаць Лукашэнку солі на хвост, пашчыпаць, пакусваць, нерваваць яго, ствараць яму псіхалагічныя праблемы. Але яна не збіраецца зрынаць Лукашэнку. З чаго бы ёй мяняць свайго васала? Так ён часам капрызлівы і нязручны, часам надта шмат просіць, але васал. Да таго ж, нават калі ўявіць, што раптам пад уплывам нейкіх хвілінных эмоцыяў Крэмль нейкім загадкавым чынам заменіць Лукашэнку, то той вераятны хаос, які можа выклікаць такая аперацыя, можа прынесці нашмат больш рызыкаў і нестабільнасці для Расіі. Не мела баба клопату? Не, ў Крэмлі сядзяць не дурні. 20-ы даказаў тое, пра што я пісаў неаднаразова раней і што адстойваў у розных спрэчках і дыскусіях. У рэальна крытычнай сітуацыі ў выпадку пагрозы сваёй уладзе Лукашенко зноў пойдзе на паклон да Масквы. Дзеля захавання асабістай улады ён будзе прадаваць незалежнасць кавалкамі альбо разам. Вядома, лепш кавалкамі, бо так выгадней і можна выніку больш атрымаць. Лукашенко быў і застаецца самым галоўным гарантам залежнасці ад Расіі. І Масква гэта цудоўна разумее, нібыта змагаючыся з ім спакойныя часы, але адначасна падтрымлівае яго ў крытычную хвіліну, робячы ўсё, каб ён застаўся пры ўладзе. Бо Крэмль ведае, нікуды ён не падзенецца і ў патрэбны час акажа Маскве любыя паслугі, якія ад яго запатрабуюць. Так што вся палітычная гісторыя даказвае нам, што менавіта рэжым Александра Лукашэнкі галоўная пагроза суверэнітэту Беларусі. Да чарговай тэмы. Тыдзень да так званых выбараў у Беларусі. Прапаганда вылузваецца са скуры, каб стварыць ілюзію всенароднай падтрымкі ўзурпатара ды пацешыць самалюбства свайго галоўнага гледача. Не спяць і сілавікі актыўна бразгаюць зброі ды праводзяць шэраг так званых прэвентыўных мерапрыемстваў. А яшчэ пагражаюць адказнасцю за фотабюлетэні на выбарчым участку. Працягне Уладзіслаў Корсак. Прапаганда рыхтуе беларусаў да рэкордных вынікаў Лукашэнкі. За яго, маўляў, гатовыя прагаласаваць 82,5% беларусаў. Гэта вынікі сацыялагічнага даследавання Цэнтру сацыяльна-гуманітарных даследаванняў БДЭУ. Апытанне праводзілі метадам пакватэрнага інтэрв'ю, заяўляе кіраўніца цэнтру Ірына Лашук.
Ну что тут агитировать за президента? Его видят каждый день даже в утюге. Апыталі нібыта 1500 беларусаў. У цяперашніх рэпрэсіўных умовах грамадзянаў прасілі ацаніць у тым ліку сацыяльна-палітычную абстаноўку ў краіне. Інтэрв'юеры, з якімі маецца пэўны контакт, у нас не чулі нават нічога пра заданне такое пайсці па кватэрах зрабіць выбарку. То бок выбарка рабілася, я так разумею, што як прыйдзецца, па шчырасці кажучы. І гэта галоўная праблема хіба з гэтым даследаваннем. Між тым, выбарчая кампанія ўсё больш падобная да сапраўднай спецаперацыі рэжыму. Беларусаў масава выклікаюць на прафілактычныя размовы ў дэканаты і аддзяленні міліцыі. Некаторых прымушаюць падпісаць дакумент аб недапушчальнасці парушэння закону. На дзяржаўных прадпрыемствах і ва ўстановах збіраюцца адмысловыя сходы. Паводле МУС ужо на датэрміновым галасаванні выбарчыя ўчасткі абсталююць кнопкамі трывожнай сігналізацыі і відэаназіраннем. Вайскоўцаў і міліцыянтаў перавядуць на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Не шкадуюць грошаў і на відовішчы. Напрыклад, пад патранажам жонкі Дмітрыя Лукашэнкі Ганны па краіне не першы месяц гастралююць прапагандысцкія марафоны адзінства. Толькі на іх з дзяржаўнага бюджэту вылучылі прыблізна 2 мільёны 400 тысяч долараў. У спойлераў узурпатара ўсё значна больш сціпла. Нешматлікія пікеты ў гарадах, магчымасць выступіць на тэлебачанні і радыё. Тыя выступы адпавядаюць ролі і рэпутацыі. Под мудрым руководством нашего народного президента наша страна добилась не просто международного признания, а безусловного авторитета среди по-настоящему независимых государств. Для многих в мире мы, как ранее Великий Советский Союз, ориентир прогресса, борьбы за справедливый миропорядок против империализма, колониализма и фашизма. Тых жа беларусаў, хто пад прымусам і пагрозамі вымушаны будзе пайсці на выбарчыя ўчасткі, дэмакратычныя сілы заклікаюць галасаваць супраць усіх. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Што ж, зараз, як я і паведамляў, мы пагаворым пра тое, што можна назваць галоўнай тэмай, галоўнай інтрыгай гэтых выбараў, менавіта не самі выбары, не тыя працэнты, якія напішуць Лукашэнку. Здаецца, гэта такая смешная нейкая дыскусія, колькі там будзе 82, 85, 90, а самае галоўнае, што будзе пасля. І ў нас тут сёння сабраліся два чалавека, якія маюць даволі розныя погляды на гэтую тэму. Гэта Вольга Лойга, галоўны рэдактар порталу «План Б», и Александр Кнырович, блогер, прадпрымальнік, ну і ведоўца праграмы «Атмасфера» у нас на Белсаце. І паколькі пазіцыі свае людзі гэтыя ўжо выказвалі, то я ведаю, што Александр больш пессіміст, і таму вам першае пытанне. Вы лічыце, што Лукашенко не будзе рыхтаваць ніякага транзіта. Які у вас аргументы? Ну, мы бачым, што ўся сістэма ўжо была падрыхтавана да транзіту по іранскаму ці казахстанскаму прынцыпу. Гэта амаль адно і тое ж, калі нехта сядзіць там наверсе, аятала, ці у нас гэта быў кіраўнік ВНС, і ўсё было падрыхтавана, але нічога не здарылася. Мы бачылі, напрыклад, як прапанавалі людзям палюбіць Качанову, як яна кожны дзень была ў навінах і раптам знікла. Таму я ўпэўнены, што пабачыўшы на тое, што адбылося ў Казахстане, як такая адхіліў цалкам Назарбаева ад улады, змяніў назвы гарадоў, Лукашенко не гатовы аддаць власць нікому, пакуль ён жывы, у тым ліку і сваім дзецям, але мне падаецца, пра дзяцей і не ідзе спрэчка. Александр, але калі гэты аргумент, вось ён перадумаў, чому бы не перадумаць в іншы бок, пры нейкіх абставінах? У гэты момант мы пераходзім з боку палітычных нейкіх прагнозаў у бок такіх палітычнай такой псіхалагічнай ацэнкі. Не псіхалагічнай, псіхіятрыі. У бок палітычнай псіхіятрыі, і пачынаем распавядаць пра асобу Лукашэнкі. 30 гадоў яго галоўнай любоўю, галоўнай мэтай была ўлада. І нет ніякіх падстаў, каб ён пагадзіўся перайсці на нешта іншае. Ён у такім узросце, калі ўжо людзі не мяняюцца, і гэта любоў з ім назаўжды. Я думаю, непазбежна, што тут прыйдзецца два гэтых моманту закранаць, і аб'ектыўны, і суб'ектыўны. Вольга, вы, як паведамілі мне перад нашым эфірам, лічыце, што Лукашенко будзе рыхтаваць транзіт? Натуральнае пытанне, якія ў вас аргументы?
Да, я уверена, что транзит он готовить будет, как минимум потому, что управляемый транзит лучше неуправляемого транзита. Мы понимаем, что существующая в Беларуси система позволяет избираться сколько угодно долго, в любом состоянии, даже будучи в реанимации на ИВЛ, можно быть избранным президентом. Да? Это несложно. Но это угроза стабильности семьи, стабильности финансовой будущего граждан Лукашенко, которых много своих интересов. Я уверена, что транзит будет. История с Качановой была такая пробным шаром, эмоциональным, и я уверена, что его личной креатурой. Ему не дадут выбрать такую кандидатуру, и я думаю, что ему подскажут гораздо более сильных игроков, неприятных ему лично, но достаточно... Кто такие яны, якія будут ему подсказывать и подсовывать кандидатуру? Кто это и такие семья люди? В том числе, и семья в том числе, потому что мы понимаем, что человек внезапно смертен. Чем он старше, тем это вероятнее, но все равно это будет сюрпризом. И можно потерять все в таких условиях, потому что желающих подхватить будет много. Да? Можно рассчитывать на своих силовиков, но насколько они свои? Мы понимаем, что в окружении Лукашенко много людей, которые, к примеру, имеют один очень серьезный недостаток. Они любят Путина больше, чем Лукашенко. Ну, сколько Путина, сколько деньги, но вот как-то так. Но вось гэтае пытанне, наколькі тут рацыянальныя альбо ірацыянальныя матывы будуць у Лукашэнкі. Вы кажаце, што страх все згубіць, а можа ён на гэта якраз глядзіць большы страх все згубіць, калі ён камусьці будзе рыхтаваць. Александр, ці вы падтрымліваеце такую, напэўна, версію? Ну, я уже поделился своим меркаваннем. Моим меркаваннем тым, что той самый страх усё згубіць у апошні момант, яго і будзе, будзе ў яго даже калі ён будзе гарызантальна Лукашенко, ведаеце, калі ён вертыкальна стане гарызантальным, но все равно будзе ў гэтым страхе. Гэта па-першае, па-другое, ведаеце, у яго ёсць такая любімая праца, да, праехаць кудысьці да калхоза і кіраваць так наўпрост гэтай жывёлагадоўлі, гэтай, как з якой стороны падысці да каровы, ці як правильно перабіраць гэтую самую бульбу, і у яго няма нічога іншага ў жыцці, можа толькі умка, да. Так, і вось таму ён не адмовіцца ад гэтага. Ведаеце, шмат у гісторыі казалі пра розных і полудемократычных, скажем, кіраўнікоў, як Ельцин, што ён там ніколі не аддасць ладу, ён взял, аддаў Путіну. Ці там Піначет, больш савецкім людзям вядомы, можа, прыклад, который все-таки пачаў, і там прайшоў рэферэндум, дзе ён прайграў, а мог бы далей сидзець менавіта ваеннай хунце і нічога не рабіць. Чаму вот такія прыклады вас не пераконваюць? Я не добра ведаю гісторыю Піначета і зусім не быў з ім знаёмы, калі ён быў яшчэ там у Чылі. Так, але я памятаю Ельцина пры ўсім, што гэта быў цар Барыс, але ўсё ж такі пры ім была свабодная прэса, пры ім была дэмакратыя ў думе, і ён гуляў па тым правілам, якія сам для сябе апрэдзяліў, да, прабачце. То бок гэта была зусім іншая сістэма, і Ельцин быў чалавек, у якога былі нейкія прынцыпы дэмакратычныя, яго нельга назваць дэмакратам, канешне, але пры ім была і спрэчкі ў дзяржаўнай думе, і НТВ працавала, і іншыя каналы таксама, працавалі газеты дэмакратычныя, таму я бы не параўноўвала ні ў коім разе Ельцина з Лукашенком. Ольга, наколькі ваша думка, яна можа спалучацца з нейкімі замежнымі абставінамі вакол Беларусі? Наколькі вось менавіта гэтыя абставіны могуць паштурхнуць Лукашенку да таго ці іншае рашэння? Мне кажется, что они могут, но первое, что может, это все-таки внутреннее, это та самая экономика, которую он поминает в СУЕ в последнее время все чаще. Понятно, что она уже спаяна с российской, но все чаще мы слышим про проблемы российской и не про проблемы той части, которая вполне себе рыночная, а про проблемы той части, которая работает на оборонзаказ. Уже предприятия, работающие на военку, говорят, что нам приходится брать кредиты по высоким ставкам, что нам не платят деньги и так далее. Если Лукашенко лишится вот этого оборонзаказа и российской поддержки, а если уже российские производители военной продукции начинают жаловаться, что у нас какие-то ставки высокие и что-то нам уже не платят, безусловно,
то, в общем-то, это все может случиться несколько раньше. А зачем ему решать проблемы, которые он считает, что он уже решил? Слухайте, ну такі аргумент таксама меў месца ў нашай гісторыі, калі там, ну, напрыклад, был рост безмежнай Беларусі з нулевога до 10-го года, і Лукашенко казалі, сойдзі ты в 10-м годзе, ты пойдзеш там, ну, як нейкі все-таки кіраўнік, які забяспечыў хаця бы эканамічны ўзровень, не кажам пра палітыку і рэпрэсіі, которые былі все жыццё. І тады это не спрацавала. Чаму зараз он будзе раптам баяцца эканоміцы? Ну, 70 плюс, во-первых. Во-вторых, активы, которые могли быть проданы, они уже проданы. А дальше какие перспективы? Плюс тогда была внешняя торговля. Тогда был калий, тогда были нефтепродукты, тогда еще впереди были все наши великие схемы. Растворительные, разбавительные, миллион идей. Его команда не отпустила бы его тогда ни живым, ни мертвым. Вот тогда у него были все шансы остаться в любом состоянии. Очень много было возможностей для заработка. Теперь, на вашу думку, сейчас санкции и одно беспокойство. Только хай наступник разбирается с этим бардаком, да? Да. Что скажете, Александр? Мне такого не было. У нас две хвилинки приблизно, одна. Зараз становішся цалкам не падобнае да таго, што адбылося напрыканцы нулевых гадоў. Зараз мы паставілі адную стаўку на Расію, і яна прайграе, і няма іншых нейкіх хадоў, таму, канешне, лепей, ну, калі б гэта было толькі пытанне эканомікі, лепей аддаць каму-то, хто будзе вінаваты ў тым, што адбылося далей. Ну, па-астатняму мы разглядаем у сённяшняй праграме, якая выйдзе ва ўторак, праграма «Атмасфера», тое, што адбываецца зараз у эканоміцы, у тым ліку ў звязі з Расіяй, той правал, які адбыўся за апошнія 4 гады, і я ў гэтым сэнсе падтрымаю Вольгу, но толькі не з псіхіятрычнага пункту гледжання. То есть, по-вашему, ніякія знешнія абставіны эканамічныя вот на гэтае, скажем, псіхалагічная асаблівасць нашага героя не паўплываюць? Роўна наадварот, гэта будзе так. Я не магу сысці ў такі перыяд. Вы ж разумееце, што адбываецца. І вось такімі словамі ён падоўжы уже, ведаеце, ну, трымацца можа не за фатэль, как бы прэзідэнцкі, а за такія гэтыя за ложак у бальніцы, але ўсё ж такі будзе трымаць краіну. Ваша завершальная реплика, Ольга, на гэты конт? Отдаст. Все-таки отдаст. Да. Хорошая реплика. Что ж, традыцыйна у нас меркаванні пессіміста і аптымісткі раздзяліліся. Гэта была Ольга Лолька і Александр Кнырович. Мы абмяркоўвалі тэму, ці будзе гэты тэрмін для Александра Лукашэнкі апошнім. Наступная тэма. Амбітны праект дэмакратычных сілаў «Пашпарт новай Беларусі» рушыў нарэшце з мёртвай кропкі. Неўзабаве прадстаўнікі офісу Ціхановскай абяцаюць распачаць прыём заявак на яго атрыманне. Навіна пра гэта, трэба сказаць, выклікала хвалю абмеркавання ў супольнасці беларусаў замежжа. Пытанні ўзнікалі і наконт коштаў, і пра бяспеку ды функцыянальнасць гэтага дакументу. Што адбываецца з праектам і як яго ацэньваюць на захадзе ў нашым матэрыяле. 26 студзеня падчас форуму «Беларусы годныя лепшага» стартуе прыём заявак на атрыманне пашпарту новай Беларусі. Прынамсі, пра гэта заявіў Марыюс Гудзялайціс, які цяпер курыруе праект у інтэрв'ю выданню «Зеркала». Мы намагаліся звязацца з Гудзялайцісам праз офіс Святланы Ціхановскай, ці хаця б высветліць некаторыя моманты у прадстаўнікоў палітычнай структуры. Але нам адмовілі, абгрунтаваўшы, што да прэзентацыі пашпарту не каментуюць гэтую тэму. У інтэрв'ю ж «Зеркалу» Марыюс Гудзялайціс распавёў, што з ліпеня вялася тэхнічная праца над праектам, стварэнне беларускага пашпартнага цэнтру, органу, адказнага за збор і верыфікацыю звестак, захаванне асабістай інфармацыі і, уласна, выдачу дакументу. Паводле Гудзялайціса, сістэма ўжо прайшла некалькі правяранняў бяспекі. Адмыслоўцы гэтыя структуры і іхная колькасць, паводле якіх інструкцыяў яны будуць працаваць, не тлумачыцца. Як і тое, дзеля чаго ў ахвотных атрымаць дакумент будуць браць біяметрычныя звесткі. Бо паводле папярэдняга анонсу зацікаўленай асобе для падачы заяўкі неабходныя. Беларускі пашпарт нават пратэрмінаваны, а таксама від на жыхарства ў краіне еўразвязу. Беларусы па-за еўрапейскім звязам пакуль не разглядаюцца праз немагчымасці іх верыфікацыі, але згодна з працэдураю атрымання віду на жыхарства асоба падае ў адпаведныя органы краіны свае звесткі, у тым ліку адбіткі пальцаў. Тэхнічна дакумент адпавядае міжнародным стандартам, як сцвярджае Гудзялайціс, аднак пакуль не ўключаны ў міжнародныя базы. То бок падарожнічаць з ім немагчыма. І статусу дакументу, што пацвярджае асобу, пашпарт не мае. Маўляў, акурат гэта і будзе ў будучым прадметам размовы з урадамі заходніх краінаў. Bardzo duży
krok w kierunku budowania... Гэта моцны крок у кірунку пабудовы альтэрнатыўных структураў людзей у эміграцыі. Гэта можа прыдасца, калі Беларусь будзе дэмакратычнаю. Ці тое ўдасца, я не прарок, не ведаю, але лічыцца сам жэст. З улікам стасункаў Ціханаўскай з урадамі Польшчы, Літвы, Штатаў паглядзім, як тое будзе пасля інаўгурацыі Трампа, але гэта вельмі дапаможа беларускай справе ў эміграцыі. Каб пайсці на такі крок, замежныя партнёры беларускіх дэмсілаў павінны бачыць выгады і для сябе. Зрэшты, на прыняцце пастановы можа паўплываць і рэжым Лукашэнкі. Kwestie potwierdzenia, że... У якасці пацверджання асобы, думаю, гэта ўдасца ўзгадніць, бо тое не патрабуе, каб дакумент выдавала дзяржава. Але, на жаль, мусіць надасці сітуацыя, да якой не быў гатовы ні адзін польскі ўрад, таксама і папярэдні. І акрамя пэўных дэкларацыяў, да гэтага не гатовы ні прэм'ер Туск, ні міністр Сікорскі. Як яны не гатовы да прызнання Святланы Ціханаўскай фармальна прэзідэнткаю. У Менску ўсё яшчэ працуе наша дыпламатычная пляцоўка, а тут працуе беларускае прадстаўніцтва. Не ведаю, што б мусіла для гэтага адбыцца, якая агрэсія з боку Беларусі, магчыма, чарговая спроба атакі мяжы. У любым выпадку працэс прызнання дакументу, як дагэтуль і яго стварэнне, не абяцае быць хуткім. Лукаш Ясіна зазначае, шмат залежыць ад настойлівасці беларускай супольнасці ў падтрыманні прадстаўнікоў дэмакратычных структураў. Марыля Дакуцька, Белсад. Гаспадарства, наперадзе рубрика «Онлайн», дзе мы разам прыглядземся да найбольш цікавых на гэтым тыдні публікацыяў на нашым сайце belсад.eu. Запрашаю. Масштабная фальсификация статистики об коронавирусе в Беларуси наши коллеги сайту belсад.eu падрабязна описали, як улады хлусили падчас пандемии. Выкрывальный материал паўстаў у супрацы с организацией Белпол, якая поделилась шэрагам документов про смяротнасць у мінулыя гады. З атрыманых дакументаў вынікае, што Міністэрства аховы здароўя ў першыя 2,5 гады пандэміі заніжала статыстыку захворвальнасці на ковід больш як у 2 разы, а смяротнасці ў больш за 4 разы. Па ўсёй Беларусі ў першыя 2,5 гады пандэміі каранавірус маглі б зарэгістраваць як прычыну смерці ў больш як 30 тысячах выпадках. Але паколькі, як адзначаюць кіберпартызаны, медыкам часта забаранялі пісаць каранавірус як прычыну смерці, то лепей арыентавацца на надмерную смяротнасць, то бок на перавышэнне звычайнага да ковіднага ўзроўню смяротнасці. Што гэта за лічбы, чытайце на нашай старонцы belсад.eu. У 2024 годзе ўладам удалося ўпісацца ў запланаваныя паказнікі інфляцыі 6%, але цешыцца гэтым дасягненнем не варта. Журналіст парталу belсад.eu разам з эканамісткай Настасіяй Лузгіной прааналізаваў леташні рост коштаў у Беларусі. У снежні паказчык гадавой інфляцыі склаў 5,2%, прычым найбольш падаражэлі харчы на 6,5%. Дабіцца выканання гадавога плану па інфляцыі ўдалося дзякуючы жорсткаму рэгуляванню коштаў, што ў сваю чаргу мае негатыўныя наступствы для прадпрыемстваў, зазначае Настасія Лузгіна. Нагрузка на кампаніі павялічылася з увагі на тое, што яны балансавалі паміж выдаткамі на тыя ж заробкі, што раслі, і неабходнасцю ўпісацца ў гэтае рэгуляванне коштаў. Такія захады ўладаў інфляцыю не спыняюцца, надаюць ёй адкладзены эфект. Эксперт цэнтру Бэрак Анатоль Харытончык ацэньвае схаваную інфляцыю ў 10%, яна удвая больш за леташнюю. Ідзем далей. Больш чым на 9 тысячаў за апошнія 4 гады скарацілася ў Беларусі колькасць настаўнікаў. У той жа час колькасць вучняў за апошнія гады вырасла на 70 тысячаў і дасягнула прыкладна мільёну. Адкуль недахоп настаўнікаў, нашай старонцы belсад.eu распавялі людзі, якія працавалі ў беларускіх школах. Былыя настаўнікі адзначаюць, што сыходзяць з школаў не толькі праз нізкія заробкі, але і з-за перагрузак і абавязкаў, якія не датычаць працы. Да прыкладу, у некаторых школах патрабуюць складаць падрабязны план-канспект кожнага ўроку ці рабіць рамонт кабінету за свой кошт. Асабісты прыклад прывёў Антон Дзеручэнка. Ён працаваў у школе з 2020 года да канца 2022, пакуль не быў вымушаны з'ехаць праз палітычныя рэпрэсіі. Рамонт у кабінеце рабі як хочаш. Калі ў цябе класу няма, то ўвогуле ўсё гэта за свае грошы робіш. Кожны раз трэба шукаць нейкія новыя метадычныя матэрыялы, бо заўсёды проста выносіць галаву. Далёка не ўсе выпускнікі педагагічных універсітэтаў становяцца настаўнікамі. Моладзь усё радзей абірае працу ў школах, а выкладчыкі замежных моваў і матэматыкі ідуць у рэпетытарства, дзе зарабляюць значна больш. Без зменаў у падыходзе да прафесіі сістэма адукацыі рызыкуе страціць яшчэ больш кадраў.
Трагічная навіна. У пятніцу пад Пакроўскам ва ўкраіне загінула беларуская добраахвотніца 24гадовая Марыя Зайцева. Вобраз Марыі вядомы беларусам з аднаго з культавых фотаздымкаў пасля выбарчых пратэстаў 2020 года. Тады 9 жніўня Марыя цяжка пацярпела ад сілавікоў Лукашэнкі. Выбухам і аскепкамі святло-шумавой гранаты яе параніла ў галаву. У сцягно трапілі 3 гумовыя кулі. Марыю лячылі ў Беларусі, потым у Чэхіі. Неўзабаве пасля пачатку паўнамаштабнай расійскай агрэсіі дзяўчына далучылася да абаронцаў Украіны. Служыла медыкам у складзе 2-го інтэрнацыянальнага легіёну. Падрабязней пазнаёміцца з гісторыяй загінулай беларускай добраахвотніцы можна на нашым сайце. Ініцыятыва «Белпол» працягвае выкрываць ваенныя злачынствы Лукашэнкі. Як той уцягнуў колішніх прамысловых гігантаў, эканамічных флагманаў у вайну. Гаворка пра прадпрыемствы, што раней працавалі ў мірных мэтах, напрыклад, выпускалі кар'ерныя самазвалы. Цяпер жа забяспечваюць расійскі военно-прамысловы комплекс дэталямі для зброі масавага паражэння, так называемай градамі. Сёння на Ютубе выйшаў новы фільм «Белполу» пра сувязі беларускіх прадпрыемстваў з вайсковай прамысловасцю Расіі «Оружейный барон 2». Вашай увазе урывак з відэо. Вы однозначно знаете этого героя. Мы посвятили этому предприятию 4 полноценных расследования. И да, вы не ошиблись. Это БелАЗ. Как оказалось, символ и флагман белорусской промышленности помогает производить средства уничтожения мирного населения, городов и деревень Украины. Хотите доказательства? Пожалуйста. Вот вам заявка для БелАЗ от Бастюб на гальванопокрытие 2000 втулок номер 5. А это заявка БелАЗу на гальванообработку 4000 штук уже другой детали снаряда. Кольцо номер 4. А вот письмо для Бастюб, в котором БелАЗ выражает свое несогласие с отпускными ценами на заготовки, о которых мы только что говорили. Есть кое-какой нюанс. А с какого это перепуга 2 белорусских предприятия, находящиеся в одном городе, осуществляют оплату товара в российских рублях? Полагаем, ответ для всех очевиден. Што ж, і пра новае даследаванне Белпола мы гаворым з Владзімірам Жыхарам, прадстаўніком Белпола. Добры дзень, вітаю в нашай студыі. Добрый день. Тое, што менскі рэжым дапамагае Расіі весці вайну, гэта не таямніца, даўно ўжо, але коротка людзям, якія яшчэ не паспелі паглядзець ваш гэты новы фільм на Ютубе, коротка распавядзіце, што нового вы там распавядаеце, якія сенсацыі вы прадстаўляеце гледачам. Ну, по большому счету, весь этот материал – это сенсация, потому что если в первом фильме мы рассказывали о том, как белорусские предприятия, более 40 белорусских предприятий, производят прицелы для бронетанковой техники русских, для автоматического оружия, для гранатометов, то в этом материале мы рассказываем о том, что режим Лукашенко, используя те возможности, которые у него есть, производит на территории Республики Беларусь реактивные снаряды калибра 122 мм в интересах Министерства обороны России. И в это вовлечено более 16 предприятий. Мы не о всех рассказали, потому что если бы мы рассказывали о всех, то это был бы действительно очень такой 3-часовой, может быть, там 4-часовой фильм. И о некоторых предприятиях мы не можем по определенным причинам говорить. Но это большая проблема. Просто у меня есть ўражанне, што ёсць такое масавае ўяўленне, што вось, ну, там беларускія прадпрыемствы шыюць форму, нешта такое робяць больш мірнае, і не все беларусы ведаюць, што на самой справе менавіта робіцца для самага смертаноснай зброі. Вось гэтыя, ну, прадпрыемствы робяць самыя страшныя рэчы. Скажем так, прицелы, коробки для артиллерийских снарядов, форма, снаряды 122 мм. И это далеко не весь список, который действительно вот производится на территории Беларуси. И, увы, сейчас мы не можем об этом говорить, потому что любой материал
это достаточно такая планомерная, но абсолютно тихая работа, потому что вот с этими документами, которые были опубликованы в нашем втором фильме «Оружейный барон», мы работали, можно сказать, наверное, с момента публикации «Оружейного барона» первого. У вас там есть посылка на документ, подписанный в конце 2022 года помеж Министерством обороны Беларуси и России. Мы стараемся делать так, чтобы была именно историческая хронология тоже сохранялась. Почему, как, кто. И все это делать постепенно. Потому что это очень важно. Важно белорусам понимать, что огромное количество белорусских предприятий, действительно большое количество предприятий работают в интересах армии русских. И с этим необходимо что-то делать уже сейчас. Но у вас в фильме есть такие, ну, скажем, моральные заклики да, гэтых людей. Ну, давайте, может быть, трошки практичными, ці, може, нават цинічнымі, ці можна патрабаваць ад гэтых людей, якія працуюць на этих заводах і, безумоўна, ведаюць, што яны вырабляюць і куды это ідзе. Ну, якой форме, может быть, моральной отказности их закликать? Сейчас их ответственность, каждый выбирает свой путь. Можно уволиться, можно пойти на другую какую-то работу, можно уехать, например, со страны. Но сейчас то, что они делают, это как минимум попадает под действие санкций. Так должно быть, увы. Потому что те люди, которые сейчас призывают к отмене санкций, те люди, которые призывают к какому-то диалогу режима, посмотрите этот фильм. Вот вы готовы брать на себя ответственность за это? Даже те же самые прицелы для бронетанковой техники, это уже очень плохо. А снаряды, которые падают на головы украинцев. И очень большая проблема, то, что это все делается за деньги русских, и выход на производственные мощности запланирован на 2027 год. Что будет потом? А хіба, по-вашаму, не ведаюць пра гэта заходнія палітыкі, і яны нібыта не спяшаюцца ўзмацняць санкцыі. Некаторыя з гэтых прадпрыемстваў ўжо ёсць в санкцыях, але раз гэта все робіцца, то значыць нейка недастаткова можа быць вот гэтага санкцыйнага ціску. Во-первых, скажем так, эти предприятия, которые мы показали в конце фильма, которые попали в санкционные списки, они туда попали не просто так. Для этого была проделана работа, и я думаю, каждому понятно, что именно Белпол к этому имеет отношение прямое. Во-вторых, политики в Европе, в различных там институциях, которые находятся в этом, условно, Брюсселе, они меняются, и им нужно объяснять, что из себя сейчас представляет Беларусь, какая проблема может быть в будущем. И опять-таки, до 2023 года, там, до середины 2023 года, очень часто вводили санкции ради санкций. Это были политические санкции. Внести какого-нибудь участкового инспектора милиции в санкционный список. Или там, например, ЦИПа Крестина. Это никак не влияет ни на свержение режима, ни на остановку того, что вот мы показали в своем фильме. Да, для того, чтобы санкции вводились более эффективно, более качественно, необходимо работать, и Белпол работает. Мы постоянно в командировках, мы постоянно ездим, объясняем, показываем. Только вот с этими материалами, которые касаются оружейного барона 2, у нас было, наверное, порядка 7-9 брифингов в странах Европы. Мы везде приезжаем и объясняем, во-первых, что из себя представляет Беларусь, как необходимо бороться с тем, что сейчас производится в Беларуси, как повысить эффективность и как повысить КПД санкций. И, коли не секрет, что конкретно вы, скажем, просите, пропонуете заходних партнеров, как реагировать на это ваше расследование? Я могу сказать только небольшие. Да, то, что можно. То, что можно сказать, это вводить максимально быстро санкции и вводить санкции против тех компаний, которые, скажем так, такие узловые, которые находятся на пересечении. Если посмотреть на схему, которую мы показываем в фильме, там не просто компании в разнобой. То есть мы не бьем по хвостам, мы бьем именно по тем компаниям, которые являются такими системообразующими для той или иной схемы. Или если мы говорим про прицелы, то там были и китайская компания «Прокладка», и ряд других компаний. Если мы говорим здесь про именно реактивные снаряды, то тоже есть центровые такие системообразующие компании, которые в первую очередь подвергаются санкциям. Но опять-таки, эта работа достаточно долгая, эта работа достаточно такая скрупулезная. Белпол постоянно работает, но это наша такая негласная работа, которой мы занимаемся, и результаты, которые есть.
Добра, сапраўды вынікі ёсць. І дзякуй, Владимир Жыка, што прыйшлі ў нашу студыю, расказалі пра гэты фільм. А я нагадаю нашым гледачам, што ён па-руску называецца «Аружейны барон». І рэкамендую тым, калі для вас это бяспечна, паглядзець гэты фільм на YouTube. Ён сёння толькі там з'явіўся і ўжо набраў, здаецца, даволі вялікія лічбы. Да наступнай тэмы. У ЗША рыхтуюцца да інаўгурацыі Дональда Трампа. Пасля яе правядзення ў Белым доме афіцыйна з'явіцца новы прэзідэнт. У панядзелак у Вашынгтон паглядзець на бенефіс Трампа з'едуцца сотні тысяч гледачоў. Некаторыя вядомыя асобы, аднак, адмовіліся прысутнічаць на інаўгурацыі 47-га прэзідэнта ЗША. Тэму працягне Уладзіслав Корсак. Ужо заўтра ў Вашынгтоне інаўгурацыя Дональда Трампа. Абранага прэзідэнта прывядуць да прысягі адразу пасля новага віцэ-прэзідэнта Джей Ді Вэнса. У праграме імша ў касцёле Святога Яна, чайная цырымонія ў Белым доме, інаўгурацыйны абед, выступы музыкаў, святочнае шэсце ад Капітолію да Белага дому. У гэты дзень у Вашынгтоне запланаваныя таксама 3 інаўгурацыйныя балі галоўнакамандуючага свабоды і зорнага святла. Папярэдне Трамп выступіць на ўсіх 3. Улады сталіцы ЗША чакаюць, што ў жывую паглядзець на інаўгурацыю збяруцца да 250 тысячаў чалавек. Пасля Дональда Трампа і Джей Ді Вэнса наступнымі паводле значнасці удзельнікамі цырымоніі лічацца прэзідэнт і віцэ-прэзідэнт, якія адыходзяць Джо Байден і Камала Гэрыс. Падчас развітальнага звароту ў чацвер Джо Байден у тым ліку заявіў: Я хочу папярэдзіць краіну пра некаторыя рэчы, якія выклікаюць у мяне вялікую заклапочанасць. Гэта небяспечная канкурэнцыя ўлады ў руках вельмі невялікай колькасці звышбагатых асобаў. Небяспечныя наступствы, калі іхняе злоўжыванне ўладаю застанецца без кантролю. Сёння ў Амерыцы фармуецца алігархія, якая валодае велізарным багаццем, улады і ўплывам, якая даслоўна пагражае ўсёй нашай дэмакратыі, нашым асноўным правам і свабодам, роўнасці магчымасцяў для прасоўвання наперад для кожнага. Чакаецца, што на цырымоніі будуць прысутнічаць мільярдэры Ілон Маск, Джеф Бейзоус і Марк Цукерберг. Разам з тым, пад рознымі падставамі ад удзелу адмовіліся былая спікерка Палаты прадстаўнікоў Нэнсі Пелосі і былая першая лэдзі ЗША Мішэл Абама. Былыя прэзідэнты Білл Клінтон, Джордж Буш і Барак Абама плануюць прысутнічаць на цырымоніі прыняцця прысягі, але прапусцяць традыцыйны абед пасля інаўгурацыі. Не прыедуць і прэм'ер-міністр Ізраілю Беньямін Нетаньягу, а таксама ягоны калега з Вугоршчыны Віктар Орбан. Лідар Кітаю Сі Цзіньпін адправіць на цырымонію свайго намесніка. Пасля інаўгурацыі Трамп афіцыйна станецца 47-м прэзідэнтам Злучаных Штатаў і вернецца ў Белы дом пасля 4-гадовага перапынку. Уладзіслав Корсак, Белсат. Роўна праз тыдзень у наступную нядзелю ў Беларусі асноўны дзень так званага галасавання на так званых выбарах. Пагадзіцеся, надта шмат рэчаў у сённяшняй Беларусі не з'яўляюцца сапраўднымі, ёсць імітацыі. Але што сапраўднае, гэта праца Белсата і тым ліку 26 студзеня у нас будзе 2 гадзіны жывога эфіру, эксперты з самымі рознымі меркаваннямі і поўная інфармацыйная карціна дня. Таму завершаю гэтую праграму сваім традыцыйным развітаннем. Заставайцеся з Белсатам.